Хайді, дзяўчынка Альпаў. Вітер свіжа, а чому? Так здалеку чую гук його, ну а в облички чому? Бо чекають з позірку майгу. Ах, розкажи мені, дядуля, ах, розкажи мені, дядуля, розкажи це мені кідрики, хвики гор. Назад на пашу. Добрый день, Йозеф. Вітаю, генерал. Сёння ты рано. Добрый день! Дядька, а дзе Хайді? Яшчэ спіць. Напэўна, стамілася пасля падарожжа. Адводзь коз цішэй. Але яна абяцала, што сёння пойдзе з намі ў горы. Прыгажосць! Гей, не клічце марна! Хайді з намі не пойдзе. Хадзім! Гей, не трэба крычаць на коз. Я не ў Франкфурце. Я вярнулася ў горы. Так, нарэшце я дома. Ура! Чакай, Пітер! Пітер, стойте! Добрый дзень! Добрый день, Хайді! Чаму ты мяне не разбудзіў? Я ж казала учора, што хачу з вамі. Так, але дядька сказаў цябе не будзіць. Дзядуля так сказаў. Пачакай мяне, возьму паесці. Вітаю, дзядуля. А моя ежа? Вось, бяры. Не затрымлівайцеся там. Так, я пайшла. Пітер, прыглядай за Хайді. Вядома, не хвалюйцеся. Йозеф, стаять. Ты сёння дома. Йозеф! Яшчэ адзін непаседа. Sally home, keep the home. Young gay sleep, keep the home. Home, gay Sally home, keep the home. Young gay sleep home. Колькі кветак! Я ж не сплю, так гэта напраўду? Пітер, давай тут затрымаемся. Ужо стамілася? Не, просто давно не была ў горах. Хочацца пабыць даўжэй. Добра?
Ладно, час у нас ёсць. Памятаю, калі ты ўпершыню пайшла на пашу, таксама тут затрымалася. А, так і было. Гей, Пітер, дару табе ўсе аблокі з неба. Ха! Тады я дару табе ўсе кветкі даліны. Дякую, ура! Столькі моих кветак! Хайді, осторожно! Га? А де Пітер? Пітер! Пітер! Хайді, гляді, що я принес! Ура! Наш стяг! Наша горка і наш стяг. Усё як раней. Юху! Я дома! Што здарылася? Горы прыгожыя і дзівосныя. Я збіраюся паспаць. Ужо паспаць? Ты змянілася, Хайді. А не хочаш расказаць гаспадару з вялікімі рогамі, што вярнулася, або мілахам? Пазней раскажу. Увесь час у Франкфурце я марыла, як вярнуся ў горы і добра высплюся. Буду ляжаць на траве ў сонечных промнях і ўдыхаць горнае паветра. А у Франкфурце ты не спала? Не, спала толькі Клара. У вялікім пакоі з зачыненымі фіранкамі ён быў падобны да пячоры. Клары б тут моцна спадабалася. Хто такая Клара? А? Ну, Клара гэта Клара. Маладая паненка ў франкфуртскім доме, дзе я жыла. Моя сяброўка. Паненка, кажаш? Мяне там таксама звалі паненкай. Дзіўна, не? Што? Паненкай? Так, паненкай Адельхайдай. Але на мяне ўвесь час крычалі. Злая фрэлін Ротенмайер заўжды казала: «Адельхайда, што ты вырабляеш? Адельхайда, нельга чмякаць за сталом! Адельхайда, Адельхайда, Адельхайда!» Але што ты рабіла ў Франкфурце? Ну, нічога асаблівага. Вучылася, а яшчэ шмат марыла. Марыла? Гэй, а ты што тут рабіў? Што я рабіў?
Я пастух, штодень. Водил коз у горы. Ну так. Там ястреб. Гляди, Питер, ястреб. Хайди! Клара! Хайди! Что такое? Успомнила. Аднойчы у Франкфурте прысніла вельмі смешны сон. Смешный? Так. Твоей бабулі так спадабаліся булачкі, якія я привезла, што яна з'ела 135. Моя бабуля? И так шмат? Ага. Як думаеш, а ты колькі з'еў? Не уяўляю. Ты з'еў усе астатнія. Гэта ж твой сон. Адкуль мне ведаць, колькі іх было? А, праўда. Ты з'еў 230. О, глупства. Я не такі прожар. Але быў бы не супраць з'есці столькі. Бачыш, ты сапраўдны прожар. Смешны сон. Дагэтуль так п'еш. О, Снежка! У Франкфурце мне ўвесь час сніліся горы. Мабыць, кожную ноч. У іх заўжды былі дзядуля, ты і Снежка. Снежка такая малюсенечкая, якой была, калі мы пазнаёміліся з ёй. Таму я так здзівілася, калі ўбачыла яе учора. А што, калі дачку Снежкі таксама назваць Снежкай? Яна зусім як мама. Ладно, але калі ты паклічаш Снежку, то прыйдуць абедзве. Яны ж заўсёды разам. Снежка! Бачыш? Снежка! А ты цяпер таксама Снежка. Ты не супраць, Снежка? А ты, Снежка? Бачыш, абедзве за. Ладно, хадзем. Пакажу нешта. Табе дужа спадабаецца. Спадабаецца? Ага, хадзем глядзець. А што там? Хутчэй, сама ўбачыш. Ужо іду. Яны тут. Вось, паглядзі. А? Куды глядзець? Вунь яны.
Піті! Піті! Убачила Піті. Ага, які милые! Їх мама. Яна так само Піті. Смачненько. Піті. Ладно, ходім. Ну, Нельга пакідаць коз саміх. ну. Можем вярнуцца, калі захочаш. Ага. Піті, ми ще прийдем. Дякуй, Пітер. Я такі шчаслівы, што ты вярнулася. Калі знайшоў гняздо, адразу захацеў паказаць табе. Падумаў, як жа ўзрадуецца Хайдзі, калі ўбачыць. Пітер! Пробач, Пітер. Усё добра. Юху! Пітер, капялюш! О, гаспадары з вялікімі рогамі. Гаспадары з вялікімі рогамі. Так, блізка. Га? Ці там не зелянушка? Не можа быць. Прыгледзься, гэта зелянушка. Дзе? Не бачу. Вунь, тая маленькая. Зелянушка, кап цябе. Твоя праўда. Зелянушка, вяртайся! Там небяспечна, зелянушка! Яны пайшлі. Халера пабег за ёй. Заставайся са статкам. Не, я з табой. Але чаму яна з гаспадарамі? Гаспадары, таксама козы. Так часам здараецца. Чула, што дзядзька прыходзіў да краўца. Выменяў драўлянага ястраба дужа файнага на вопратку для Хайдзі. Што? На Хайдзі і так была прыгожая сукенка. Вітаем. Даўно не бачыліся. Хайдзі пакінула вам чамадан. Так, прасіла прыгледзець. Прынясі, калі ласка. Аддам гэты сыр за хлеб. О, хочаце зноў гандляваць? Так. Вось, трымайце. А, такая мілая дзяўчынка. Мы шмат пра што размаўлялі, едучы з Майнфельда. Сказала, што жыла ў вялікім і багатым доме, але ўвесь час марыла вярнуцца ў горы. Здаецца, дзяўчо вас дужа любіць. А чалавек, што прывёз яе, называў дзяўчынку паненкай? Паненкай? Дзякуй, што патрымалі чамадан. Няма за што, нам не цяжка. Ты чула? Ён сказаў дзякуй. І засмяяўся. Вадаспад шырокі, можна ўпасці. Трэба вярнуць зелянушку да коз. Зелянушка! Зелянушка! Не скачы! Ты упадзеш! Пачакай! Не рухайся з месца! Стамілася? Не, ўсё добра. Трымайся! Давай!
Дівосна! Так пригожа. Зелянушка. Зелянушка, нельга уцякаць, Пітер хваляваўся. Не крычы на яе, Пітер. А, не буду. Дзякуючы ёй мы знайшлі гэту прыгожую даліну, яно таго варта. Так, твоя праўда. Холадна. Але так прыемна. Выходь, пора вяртацца. Што, ужо? Сутоні, калі хочаш, прыйдзем сюды іншым разам. Абяцаеш? Так. О, паглядзі, Хайдзі. Яны зноў палаюць. Пітер, горы палаюць. У Франкфурце Хайдзі часта марыла зноў бачыць пунцовыя горы. Від афарбаваных сонцам гор стаў для дзяўчынкі доказам, што вяртанне дадому ёй не сніцца. Маленькае сэрцайка Хайдзі трапятала ад пачуццяў. Я дома! Дядуля! Ты забраў мой чамадан? Так. Дзякуй! Ну, як табе горы? Вельмі прыгожа! І мы знайшлі возера! Возера? Так далёка полезлі? Га, што там? Моя сукенка? Так, твоя сукенка. Зусім як ранейшая! Дзякуй, дзядуля! Я прымераю! Адвярніцеся! І ты, Пітер! Ну ладно. Вось так. Ага. Гатова. Ну як? Цудоўна! Ты ўсё тая ж Хайдзі! Так. Быццам і не ад'язджала. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Лявону Спіридонову, Валерыю Мяцельскаму, сям'і Анфімовых, Мацею Маланцыяліні Ваяйковым, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Яўгену Барановскаму і ўсім фундатарам за падтрымку. Глядзі, як дзіця мальгавачка бяжыць, парака зелянятак жвава скача ўслед. Над галовамі сонца свае промні лье. Калі раптам пачуеш малых ножак тупаць, што блізіцца, адсунься і сачы. Глядзі, да цябе мальгавачка бяжыць. Ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла.